Ператрус у кампаніі «А1», паведамляе партал Матолька Хелп. Літоўская чыгунка паведаміла Белкалію аб скасаванні дамовы ад 1 лютага. А МЗС Беларусі абвергае магчымасць нападу Расеі на Украіну з тэрыторыі нашай краіны. Я Аліна Коўшык, у студыі Белсат мы падсумуем усе самыя істотныя падзеі дня. Далучайцеся да нашай трансляцыі, каментуйце, задавайце пытанні і абавязкова стаўце лайкі. Так нашу праграму паглядзіць яшчэ больш неверагодных беларусаў. Думаю, что это связано в первую очередь с тем, что он был популярным человеком в Ютубе. Мы видим, что по ютуберам отдельная зачистка происходит, и это главный фактор, почему попал именно он под раздачу. Наконец-то увидела. Надеюсь, что когда-то в ближайшем будущем, когда все-таки, возможно, будет организован официальный визит в Украину и увидеться с вами. Благодаря нашим источникам нам известно, что план гибридной войны утвержден режимом до весны включительно. Jana Szostak. Дарагія, Дарагія, дзякую вам за выхаванне такіх цвёрдых і нязломных людзей. 2 гады калоніі агульнага рэжыму. Суд Савецкага раёну Менску 19 студзеня вынес вырак у крымінальнай справе супраць вядомага журналіста і футбаліста Крумкачоў Александра Івуліна. Яго прызналі вінаватым у арганізацыі, падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Александр адзін з самых любімых беларускіх спартоўцаў і блогераў, затрыманне якога выклікала шматлікія акцыі падтрымання. Апошняе слова ў судзе павінна было расчуліць самыя каменныя сэрцы. Але не сэрца суддзі Шацілы. З намі на сувязі Канстанцін Якаўлеў са Свабоднага аб'яднання спартоўцаў. Вітаю, спадар Канстанцін. Здравствуйте. Все мы сачылі за справаю Александра Івуліна, заўзелі, калі можна, жадалі лягчэйшага вырашэння гэтай справы, але сёння, на жаль, суддзя Шаціла даў вырак такі роўна столькі, сколькі патрабаваў пракурор. Вось якія вашы былі адчуцці, калі вы пачулі гэтую лічбу? Ну, я, честно говоря, иллюзий никаких не строил на самом деле. Я, в принципе, понимал, что 2 года и, ну, люди, так скажем, пособники режима, ну, не станут рисковать и брать там на себя какие-то резкие решения, да, и поэтому, в принципе, была небольшая надежда просто на химию, вот, но, в принципе, вот как случилось, так и случилось, 2 года, вот. Мы, як заўсёды кажам, што вельмі спадзяемся, што тыя ўсе людзі, якія атрымліваюць выракі, не будуць сядзець столькі, сколькі атрымалі. І, канешне, ў гэтым выпадку таксама. Давайте распавядзем пра таго, хто такі насамрэч Александр і чаму ўлады яму помсцяць. Што такога ён рэальна зрабіў? Бо мы разумеем, што фактычна ён не арганізаваў і не падрыхтоўваў дзеянні, якія груба парушаюць грамадскі парадак, не падштурхоўваў да іншага. Ён проста рабіў сваю справу. Вось хто такі Александр Івулін? Ну, Саша Ивулин — это человек чести, честный человек, чеснок. Чеснок. Это все это про него, так скажем, порядочный. Я его лично люблю называть таким рыжим парнем с нашего двора, да, то есть, ну вот, он реально может со всеми коммуницировать, очень легкий. Приятный человек. И что касается вопроса, что же он такое сделал, так скажем, ну, и за что, так скажем, вот именно так. Это в очередной раз просто показывает, насколько режим, диктатура боится его личности, да, потому что это человек, за которым, ну, люди могут идти, это человек, которому доверяют. И я думаю, что это страх. Гэта ў пэўным сэнсе помста за ягоную дзейнасць, хутчэй за ўсё, за працу на YouTube-канале «Чеснок», які вось мы ўжо з вамі ўзгадалі. Хаця сам Саша Івулін сёння ў сваім апошнім слове у судзе сказал, что, я тут зачитаю цитату: «Если бы у моего YouTube-канала была какая-то, как бы пафосно это ни звучало, миссия, это точно не дискредитация социального, экономического и политического положения в Республике Беларусь. Мне хотелось, чтобы люди поняли, какие у нас есть классные спортсмены, и влюбились в белорусский спорт». І мне здаецца, што вось акурат у Івуліна гэта атрымалася. Влюбіць беларусаў у беларускі спорт. Вы знаете, Саша, как бы он же до этих событий, он делал все про футбол. Но когда мы, спортсмены, свободное объединение спортсменов Беларуси, значит, собрались и пошли централизованно вместе с людьми, с народом, так скажем, поддержать и быть вместе, так скажем, Саша начал вести свои еще и ролики, показывая, ну, представителей спорта, другого вида спорта, да, других видов. И он так органично влился как бы и с нами, и в нашу тусовку, и мы как бы к нему очень. Ну, это человек, к которому невозможно не расположиться на самом деле. Поэтому Саша делал очень крутые проекты, у него классный проект, и слава богу, что Ярик подхватил, да, мы знаем, что он был арестован и сидел вместе с Сашей, но ему посчастливилось, да, там выйти, и вот он продолжает этот путь, а Саша выйдет. Сёння адбылася досыць незвычайная сітуацыя падчас судовага паседжання. Аляксандр Івулін падпісаў свой яшчэ адзін кантракт з «Крумкачамі». Нагадаем, што ён дзейсны футбаліст, дзейсны спартовец гэтага клуба. Гэта неверагодны жэст насамрэч падтрымання Аляксандра. Бо гэта дазволіць таксама падтрымаць і ягоную сям'ю, якая застаецца без такога аднаго з асноўных кармільцаў. Ну, вот в этом весь Саша. Вот эти вот вещи такие, это он, да, то есть как бы здорово, здорово, что есть такой клуб, здорово, что ребята как бы поддерживают его в такую сложную минуту, не бросают. И мы знаем, насколько оказывается давление на клуб, вот, но тем не менее, вот они, я А які восхищаюсь, ціск, я які ціск на благодарен. клуб ідзе? Раскажыце больш падрабязней, калі ласка. Ну, смотрите, я не владею такой большой информацией сильной, но мне кажется, очень сильно, очень просто это понять на примере Олега Анатольевича Дулупа, да, тренер, который руководил, и команда шла на первом месте, проиграв лишь там одну игру, и его просто убрали, да, ну, то есть тут не надо, как говорится, даже к гадалке ходить, все и так понятно. Поэтому мы видим, что это и есть то давление, то есть любой спортивный менеджер, любой вообще в целом человек, который немного разбирается в спорте, а в принципе, наверное, и разбираться не надо, все и так понятно. Вот что я вам могу ответить. Канстанцін, ці вы лічыце, што на гэтую справу Сашы Івуліна павінны адрэагаваць нейкія спартовыя асацыяцыі? Вядома, што свабоднае аб'яднанне спартоўцаў таксама піша, рэагуе, заўважае гэтай справы. Але ці УЕФА, ці нейкія іншыя вядомыя спартовыя арганізацыі маглі бы ўступіцца за яго? Все, что касается белорусского представительства, людей, которые находятся в Беларуси сейчас, Я не жду вообще ничего. Для меня это просто какие-то пустые люди. Ну, у меня нету слов, как бы злости, и я не хочу тратить свое даже время на этих людей, потому что это, ну, в общем, не буду говорить, да. А что касается представителей там УЕФА и так далее, не стоит ждать ничего вообще. То есть, как бы, я не хотел бы говорить плохо сейчас, потому что, ну, могу много наговорить и в эфире, ну, вот, поверьте, просто не хочется. Вот, ну, у меня сейчас такое состояние, ну, когда я просто вот могу наговорить всякого вот такого плохого. Да, давайте не будем усугублять нашу пазіцыю. Хацела вось яшчэ запытаць пра свабоднае аб'яднанне спартоўцаў, чым зараз займаецеся, якія галоўныя накірункі дзеянняў, вось, раскажыце нам вось на гэты год, чым плануеце займацца? Ну, так получилось, что в Беларуси, как мы уже видим, мы знаем, что оставаться небезопасно, и поэтому, значит, эти вот представители так называемой власти очень активно занялись и спортсменами, сажают их в тюрьмы, угрожают их семьям, продолжают давить на них. Поэтому пришлось и приходится, ну, выезжать из своей родной страны. Вот. Что касается, ну, занятости, я участвую во многих проектах каких-то, которые направлены именно на то, чтобы показывать, не замалчивать это и постоянно, чтобы эта тема была актуальна. Вот видите, не отказываюсь вам даже давать интервью. Вот я вот гуляю по красивому городу Киев, ну, вот я остановился с вами пообщаться, поговорить, чтобы люди знали, что свободное объединение спортсменов, представителей, значит, этой организации, так скажем, всегда душой болеют, всегда рядом с людьми, с народом. И я знаю, что мы победим. Канстанцін, ці зараз хваля рэпрэсій на спартоўцаў, яна неяк змяншаецца, павялічваецца ці трымаецца на пэўным узроўні, ці да свабоднага аб'яднання спартоўцаў далучаюцца новыя людзі? Нет, новые люди нам не присоединяются. В принципе, все, кто мог, уже присоединился, все, кто мог, уже показал свое истинное лицо. Давление продолжается. Мы знаем, что, и вы, наверное, тоже знаете, что спортсмены выезжают, им угрожают. Я сейчас не могу просто вам, ну, рассказывать, потому что это небезопасно для тех людей, которые там находятся. Но потихонечку готовятся какие-то, так скажем, площадки, помощь для того, чтобы люди могли как бы выезжать, и мы тут могли их там встретить и так далее. То бок ці ёсць магчымасць тым спартоўцам, якія выязджаюць з Беларусі, працягваюць сваю спартовую дзейнасць вось ва Ўкраіне, у Літве, в Польшчы, ці вось вы займаецеся гэтым таксама і ці вось ёсць прэцэдэнты, калі людзі рэальна не губляюць сваю кар'еру, бо мы разумеем, як важна назбіраць форму ў спартоўцы і яе не растраціць, бо это вельмі лёгка зрабіць? Да. Ну, здесь в этом очень сильно помогает фонд спортивной солидарности Беларуси. Эту нишу они как бы берут на себя. Мы лишь представители как бы свободного объединения спортсменов. Тут как-то поддерживаем, пытаемся, чем можем, помогать. А фонд уже пытается искать им какие-то варианты для продолжения спортивной карьеры, спортивной деятельности, просто трудоустройство для семьям, финансовая помощь, в конце концов. Ну, то есть все, что может, все, что мы можем, мы пытаемся делать. Есть, Дзякуй вялікі. Существует помимо таких вот, ну, организаций, есть еще и простые, так скажем, гражданские представительства. Разные дома, которые готовы помогать белорусам, невзирая спортсмены либо рабочие. Дзякуй вялікі. Канстанцін Якаўлеў са Свабоднага аб'яднання спартоўцаў быў з намі на сувязі. Я хочу падзякаваць вам, шаноўнае спадарства, за каментары, за тое, што вы пішаце пра Сашу Івуліна. Сапраўды, Саша вельмі прыемны, добры чалавек. Ведаю яго праграмы «Чеснок», была ў захапленні. Гэта піша Сафія, а таксама пішуць, што глядзелі праграмы Александра Івуліна. Пажадаем Александру, ягонай сям'і сілаў, каб усе гэтыя выпрабаванні вытрываць. А зараз прапаную вам гісторыю яшчэ аднаго палітзняволенага, які спрабаваў абараніць маці ад міліцыянтаў, калі тыя прыйшлі да іх з ператрусам. За што паплаціўся свабодай. Сяргей Дзяцук — наш сённяшні герой кампаніі «Жыве». Знікла пачуццё адзіноты і бездапаможнасці, а на яго месцы з'явілася пачуццё гонару за шчырых, добрых і смелых людзей, якія заўсёды падтрымліваюць у цяжкую хвіліну. Сваімі дзеяннямі, целам, крыкам увесь апошні час яна прыцягвала ўвагу да Беларусі. У 29 конкурсе «Пашпарты палітыкі», вельмі прэстыжная польская ўзнагарода для творцаў, у намінацыі «Візуальнае мастацтва» перамагла беларуская перформерка Яна Шостак. І ўжо цяпер Яна са мной у студыі. Вітаю, Яна. Добрый день. Вельмі радая цябе бачыць, віншую перадусім з гэтай узнагародай. Ты выклікала велізарны рэзананс учора. Перадусім тваёй сукенкай, якую я таксама сёння вось з захапленнем гляжу. Давайте, можа, стаць. пакажам нашым гледачам. Гэта 1200 фотаздымкаў беларускіх палітзняволеных. І ззаду таксама. Так, па-першае, дзякуй вялікі, што вы не памыліліся і сказалі, што гэта не конкурс моды альбо сукенкі, бо таксама чытала, што медыа нашыя таксама гэта адбіраюць. І застанаўлівала мяне тое, што калі мы ўсе вальчым за дэмакратыю, за тое, каб існаваў фемінізм, роўныя правы для ўсіх, то хіба мы павінны таксама думаць пра тое, што перш за ўсё я атрымала гэту ўзнагароду за мастацтва, за тое, што я твару, я прынесла пашпарт і магу зацытаваць, за што я атрымала гэты пашпарт: за перфекцыйнае спалучэнне мастацтва і сацыяльнага актывізму, за праекты, прысвячаныя педафіліі ў касцеле чы сітуацыі мігрантаў, за найбольш данёслы голас і найбольш сімвалічны дэкольт у польскай мастацтве. І гэта ідэя сукенкі, она таксама ўзялася перш за ўсё ад календара, які мы зрабілі разам з польскімі, беларускімі мастакамі, мастачкамі, цэлебрыткамі, якія пасля хвалі хейту на незразумеласць майго дэкольту. Ну так, бо ўсё пачалося сапраўды яшчэ ўлетку з таго моманту, калі ты пачала на сваім целе пісаць назвы розных кампаній, які супрацоўнічаюць з рэжымам. Так, гэта ўсё ўзялося насамрэч з хвалі хейту, якую я атрымала пасля таго, што скаментавалі ў соцсетках пра дэкольт у бела-чырвона-белай сукенцы, таму я вырашыла выкарыстаць гэты дэкольт як платформу, каб распавесці і зноў прыцягнуць увагу да Беларусі. І так вось гэтым чынам пастаў календар «Дэкольт для Беларусі», які вы можаце набыць, а ўсе сродкі ідуць да сем'яў палітвязняў. І з другой старонкі ёсць цэлы спіс палітзняволеных і за што яны сядзяць. І я падаравала 1,5 месяца назад новай мацеры прыбыўшай палітзняволенага. І яна адразу пачала выбіраць прозвішчы і фатаграфаваць і высылаць у групу іншым мацерам. І я тады зразумела, што насамрэч сімвалічныя рэчы, азнакі і сімвалы кожнага віду ўвагі для іх вельмі важныя. Таму вось паўстала разам з сябрамі, мастакамі, мастачкамі, паўстала гэта сукенка і ў супрацы з польскай маркай праз гэта таксама такі не можа класычны жэст салідарнасці і падтрымкі. Але вельмі важны, вельмі заўважны, я бы хацела сказаць, Так, вельмі. звярнуць увагу на тое, што ты засталася насамрэч вернай сабе, бо ты вось, сколькі мы з табой знаёмыя, уже хіба больш за 2 гады, то ўвесь час вельмі яскрава змагаешся за тое, каб звярнуць увагу на праблемы тых людзей у Беларусі і тых людзей, якія вымушаны ўцякаць з Беларусі. Давай раскажам, як мы можам ім дапамагчы, каб усё ж такі наша размова была не толькі сімвалічнай, але і больш карыснай. Так, дакладна. Перш за ўсё, я з гэтай нагоды таксама магу вам тут прадэманстраваць шаль, зроблены просто як мадэлька, пуху. Всё мае на сабе. Так. Гэта робіць і творыць марка Бабуля. Канавалова. Так, Анна Канавалова, і можна набыць для яе, набыць яе творы і такім чынам ёй дапамагчы. Можаце далучыцца і напісаць проста да мяне ў соцсетках. Знайсці Яну Лёг. Так, калі ў мяне не хопіць часу тут усё распавесці, але насамрэч перш за ўсё прапаную далучыцца да грамадзянскай ініцыятывы партызанак, якія нематэрыяльным чынам дапамагаюць тым, хто знаходзіцца тут, у Польшы. Мы як і спалучаем, дапамагаем інфармацыйна, так і дапамагаем усталяваць дзяцей у школу і ў садок, дапамагаем таксама з практыкай польскай мовы і стараемся інтэграваць з польскім соцыумам. І таксама вось дзякуючы гэтаму, вы бачыце, яшчэ раз раскажу, дзякуючы гэтаму таксама практыкаваць навыкі падставы дэмакратыі, якую, можа, мы не маем і не мелі аказіі ў Беларусі практыкаваць. І, напрыклад, вось дзякуючы гэтаму у парадзе равенства у Варшаве шло цэлая група беларусаў і беларусак, якія разумеюць, што мы таксама тут меншасць, і мы Але павінны ўсе мы маем свае правы. Дакладна, і ўсе роўныя. Дзякуй вялікі, Яна. Яна перадусім мастачка, таму чакаем ад цябе новых яскравых перформансаў. Спадзяюся, неўзабаве мы гэта пабачым. Яшчэ раз шчыра цябе віншую, ты неверагодная малайчына. Мы рэальна захапляемся табой, тваёй дзейнасцю, так што поспехаў усялякіх. Дарагія Дзякуй за сябры, а запрашэнне. вы падтрымліваеце палітзняволеных. Гэта хіба што наша галоўная місія, пра якую мы не забываемся і кожны раз вам нагадваем. А мы змяняем тэму. Вадохрышча святкуюць сёння праваслаўныя вернікі ў памяць хрышчэння Ісуса Хрыста ў рэчцы Ярдан. Лічыцца, што ў гэтыя дні вада набывае адмысловую моц і нібыта можа змыць усе грахі з чалавека. Карэспандэнты Белсату наведалі месцы святкавання ў Беларусі, Украіне і Літве. Трепетен весь предтечи и глаголя, как просветит светильник света. Этой водой освящаемся сами. Когда освященную воду пьем, освящаемся, просим Бога благословения. Сегодня заодно акция поддержку политзаключенных, те, которые сейчас даже могут страдать где-то в карцерах или еще что-нибудь. Вот. Ну и мы тоже здесь закаляемся. У падтрымку палітзняволеных, каб іх у нас у нашай краіне не было, каб іх колькасць была не 1000, а нуль. Вось, таму мы за гэта выступаем. І мы тут зараз як бы стараемся трымаць і падтрымліваць бадзёрасць духа ў тым ліку і акунаннямі. У нас сегодня купания крещенские, и на самом деле у нас много людей будет окунаться. Поэтому вот мы, белорусы, мы с вами. Мы бачым і чуем присутствие Божие у нашым жыцці. Са святам! Цяжка паверыць, але яму сёння 50 гадоў. Дзень народзінаў святкуе музыка Сергей Міхалок. Фронтмен культавых музычных гуртоў Брутта, Ляпіс Трубяцкі стаў кумірам тысячаў, а ягоная творчасць распаўсюдзілася і стала папулярнай далёка за межамі Беларусі. Музычны рэвалюцыянер, змагар з тыраніяй жыве сёння ва Ўкраіне. Мы дасылаем яму віншаванне ды спрабуем узгадаць самыя значныя моманты творчасці. Очень волновались! И когда говорим про трепет и волнение, это не пустые слова. Передаем всем пламенный, платонический, пуританский привет. Long live рок-н-ролл. Мы, белорусы, смотрим на вас с уважением. Левой руке связь, левой руке мост. Мой пиар-менеджер Карвас. Кто мы, Брутто, чего мы хотим, чтобы было круто! Ты рабочая весна, ты жвачкая весна, ты переносица, я гайморит, ты Испания, я Мадрид. Шаноўнае спадарства, гледачы дарагія, раскажыце, якія вашыя улюбёныя песні Сергея Міхалка, пішыце ў вашых каментарях, я з задавальненнем прачытаю, падзялюся далей у нашым эфіры. А пакуль да навінаў у нашых паўднёвых суседзяў. Пячэрскі суд Кіева пастанавіў не арыштоўваць Пятра Парашэнку. Былому прэзідэнту Украіны абралі меру стрымання ў выглядзе абавязку з'яўляцца ў суд да следчага альбо да пракурора. Пашпарт для выезду за мяжу Парашэнка павінен здаць на час следства. Падчас паседжання ля будынку суда Парашэнку чакала вялікая група прыхільнікаў. Адбыліся сутыкненні з паліцыяй. Экс-прэзідэнта Украіны абвінавачваюць у дзяржаўнай здрадзе за аперацыяй з вугалем з тэрыторыяў ДНР і ЛНР. Парашэнка адмаўляе ўсе абвінавачванні ды называе справу палітычна матываваную. Быў 30 гадоў, а знікае вельмі хутка. Зрынаюць ягоныя прыжыццёвыя помнікі, а Маджліс Казахстана зацвердзіў папраўкі ў закон аб статусе першага прэзідэнта краіны. Пажыццёвае старшынства Елбасы ў Радзе бяспекі асамблеі адмянілі, як пазбаўляюцца ад назваў вуліц ды іншых прыкмет першага прэзідэнта. У Казахстане нават стварылі петыцыю з патрабаваннем пазбавіць экс-прэзідэнта краіны Нурсултана Назарбаева недатыкальнасці. З намі на сувязі Владимир Козлоў, казахстанскі палітык. Здравствуйте. Добрый вечер, Аня. Владимир, ну вот белорусы следят за тем, что происходит в Казахстане, потому что мы чувствуем, что какие-то похожие процессы происходят где-то очень глубоко в наших душах, сердцах и в наших головах, но тем не менее, конечно же, реальность абсолютно разная. Давайте расскажем нашим телезрителям, вот что сейчас происходит в Казахстане, вот какие главные, что делает власть и чем живут люди? Ну, самое главное, что сейчас происходит в Казахстане, это то, что продолжаются полицейские такие действия, направленные на удушение участников мирного протеста. Я говорю, акцентирую на том, что сейчас полиция преследует именно участников мирного протеста, потому что ни одного террориста нам еще не представили. Ну, если не считать там каких-то шестерых пожилых верующих религиозных в пуштунских одеждах, которые КНБ нам показала, которые никаким образом, естественно, не относятся к тем бандам, которые громили Алматы. То есть террористов нам не представили, хотя их было 20 тысяч. Потом нам выставили версию, что их всех похитили, там, убитых из моргов и вывезли так же, как завезли. Ну, то есть чушь абсолютнейшая. И вот сегодня тот же самый министр внутренних дел, который и был, который преследовал мирных протестантов все время до этого, он этим же самым и занимается. Одновременно Токаев пытается какие-то цветистые речи произносить, какие-то изменения вносить. Но вот, кстати, вот упомянутый вами закон о первом президенте, в который сегодня внесли изменения машилисмены наши, так сказать, доблестные, собственно говоря, которые его и принимали там за считанные минуты, все изменения в Конституцию, связанные с законом о первом президенте. Это те же самые люди. То есть здесь Токаеву нужно было бы повиниться, потому что он нарушил закон, когда заявил о том, что он занял пост председателя Совбеза, хотя этот пост по этому же закону пожизненно принадлежал Нурсултану Назарбаеву, а закон изменили только сегодня. То есть вы считаете, что, в принципе, новый президент, ну как новый президент, действующий президент Казахстана, он не сильно отличается и представляет собой приблизительно ту же модель управления государством, что и первый президент Нурсултан Назарбаев, да? Не приблизительно, а совершенно ту же, и с теми же самыми ляпами. Ну, человек 30 лет занимался тем, что обслуживал Назарбаева, и, собственно говоря, ожидать от него каких-то кувырков в воздухе там с мгновенными или хотя бы потугами на реформы. То есть общество ждет каких-то прозрачных вещей и понятных, а ему предлагают такую игру «Угадай мелодию». То есть мы совершенно не понимаем, что откуда берется, какие решения, какие люди. То есть для того, чтобы Токаеву заявить о том, что он действительно является приверженцем каких-то реформ, надо начать с простого дела, то есть объявить внеочередные выборы в парламент, потому что те же самые люди, члены Нур-Отана, которые довели страну до этого ужаса, который взорвался в январе, те же самые люди сегодня делают вид, что они там все из себя перекрасились, как пожарные машины бегают, такие все радостные. Ну, некоторые приверженцы Назарбаева, насколько я знаю, они все-таки сдают партийные билеты именно вот из этой партии Нур-Отан. Ну, это то исключение, которое, в общем-то, не обходится ни одно правило без таких исключений. Я, собственно говоря, не очень хорошо знаю лично этих людей, и поэтому я не могу сейчас говорить, что ими движет, что руководит. Там могут быть совершенно различные причины и аргументы для таких поступков. Скажите, а вот почему так быстро Токаев начал подчищать вот все следы, в принципе, правления самого Назарбаева, да? Вот мы видим, что вот эта зачистка как бы истории, можно сказать, она идет вот просто молниеносно, как мне кажется. Не прошло еще там нескольких недель, как вот очень быстро вот Токаев сориентировался. Значит ли это, что он хочет строить свою систему, свою диктатуру, свой культ личности? Токаев еще не знает, что он будет строить, потому что то, что он будет строить ровно то, что ему будут говорить. В частности, будет говорить Владимир Путин. Нельзя себе представить то, что Владимир Путин останется в стороне от построения политической системы Казахстана, с которым у него 7000 километров общей границы. Конечно, будет катастрофическое влияние на Казахстан, учитывая, что Токаев – это прокремлевский политик уже очень давно, и там много факторов тому свидетельства, я об этом раньше говорил, не буду повторяться. Поэтому то, что он зачищает память о Назарбаеве, это с одной стороны, опять же, это скорее больше для общества, потому что на самом деле еще ни один человек из семьи Назарбаева серьезно не пострадал. Смысл зачищать, скажем так, то, что написано на стене, и притом не преследовать никак тех людей, которые реально рулили. Потом сам Токаев, понимаете, он за 3 недели до этого в В последнем своем выступлении, так сказать, на 30 лет независимости Казахстана он повторил имя Елбасы в таком подобострастном варианте 21 раз. Понимаете? То есть, ну, 3 недели слишком короткий срок для того, чтобы представить себе, что Токаев, так сказать, стал другим человеком. Это идет игра. С одной стороны, на публику, а совсем другие вещи происходят под ковром, которых мы сейчас не видим. Ну, в частности, никто не препятствовал Кулибаеву продать один из своих больших активов, это предприятие «Азот» Мангистауской области, за несколько сотен миллионов долларов. И продал он ему не кому-нибудь, а государственному бюджету, как раз в то время, когда уже шли эти события. То есть Токаев позволил Кулибаеву, то есть зятю президента, взять из государственного бюджета несколько сотен миллионов долларов, чтобы обналичить свой актив. То есть здесь не все так, как это кажется. Владимир, а вот скажите, вот как сейчас ведет Москва, есть ли какие-то заметные движения? Как вы читаете интересы Кремля сейчас в Казахстане? Но что касается Путина, он затих, то есть он совершенно затих, как паук где-то там в конце паутинки своей. Достаточно ему просто, чтобы дергать какие-то нитки, которых мы не видим. Что касается публичных людей, то они там уже угрожают Узбекистану косвенно и прямо. Ну, там мы не будем говорить про этих как бы шизофренических людей. Но такое происходит, а эти люди занимают определенные посты. Сегодня как таковой политики Москвы в сторону Казахстана, открытой, повторюсь, понятной политики, ее просто нет. То, что мы можем себе предположить, это только что можем себе предположить, но с большой долей вероятности о том, что, конечно, влияние на все решения Токаева идут из Москвы. Владимир, что чувствуют казахстанцы сейчас? Это разочарование, это боль, это депрессия или все-таки какой-то свет в туннеле у людей есть? Ой, мы не можем сегодня говорить о казахстанцах в целом, потому что вот я уже которые сутки, так сказать, нахожусь внутри этих событий, в переписках и во всем прочем, и я вижу, что общество очень резко сегодня разделилось еще раз. То есть есть люди, которые поддерживают сегодня Токаева и готовы вообще не обращать внимания на то, что он отдал приказ стрелять на поражение без предупреждения, и что согласно этого приказа были убиты женщины и дети, и каждый день приходит новая информация об этих убитых, каких-то просто зверская какая-то, среди бела дня убивают снайперским выстрелом в машине. Они просто этого не хотят ничего видеть, то есть для них вот это было погромы, это было поджоги, с этим надо что-то делать, и что хотите, то и делайте. А есть люди другие. То есть у нас, наверное, как и у вас, но у нас это очень ярко выражено, есть люди, которые просто за чертой нищеты уже находятся, не только бедности. И именно, собственно говоря, вот эти люди тогда вышли на улицы Алматы. Именно они вышли, они были мирными протестантами, они там были в то время, десятки их тысяч было, понимаете? Они просто как-то вот тоже их рвануло. То, как они живут, это невозможно. Но основная часть жителей Алматы именно старается не обращать на это внимания. И вот сегодня мне несколько раз приходилось дискутировать с ними и говорить о том, что если вы не прекратите вот такую вот политику в отношении людей, казахстанцев, которые живут в нескольких километрах от черты города и живут катастрофически невозможно, то тогда это будет повторяться раз за разом и однажды снесут гораздо больше, чем в этот раз. Но вот, тем не менее, мы сегодня, повторюсь, не можем говорить обо всех казахстанцах. Мы сегодня говорим о разных казахстанцах. Владимир, спасибо вам большое за ваш комментарий. Я нагадаю нашим гледачам, што Владимир Козлоў, казахстанскі палітык, быў маім, спадарства, госцем, абмяркоўвалі падзеі ў Казахстане, а мы пераносімся ў Беларусь. Шчыліна ў вокнах, ледзяная вада ў душы, старая праводка. Умовы інфекцыйнага аддзялення раённай лекарні ў горадзе Круглае Магілёўскай вобласці. Іх зняў на відэа і адправіў свайму сябру ў Нямеччыне пацыент лякарні Сяргей Ляшкевіч. Неўзабаве відэа з'явілася ў прызнаным экстрэмісцкім ютуб-канале «Рэальная Беларусь». Пасля чаго ў праўладных тэлеграм-каналах апублікавалі пакаяннае відэа з мужчынам, дзе ён кажа, што не чакаў такой шкоды ад сябра і нават абяцае аказаць дапамогу інфекцыйнаму аддзяленню. Вот такая у нас палата. 21 век. Видно, наверное, все. Пожарные смотрят совсем на другие вещи. Вот такие у нас двери, ручки, санузел. Отделение инфекции. Дубарина. Так, смотрим на градусник. На градуснике в туалет, как видим, 14 градусов, да? А теперь самое прикольное. Дверь. Дверь на улицу. Отделение инфекции. Смотрим. Улица. Тым часам улады не заўважаюць рэальныя праблемы медыцыны. У Менску расце недахоп медыцынскіх работнікаў. Напрыклад, паводле базы дзяржаўнай службы занятасці на пасаду медсестры адкрыта больш за 1000 вакансій. Для дактароў-спецыялістаў 872. Як гэта адбілася на атрыманні медыцынскіх паслуг і функцыянаванні лякарняў, мы запыталі нашых чытачоў. І вось, што яны нам адказалі. У Маладзечне ў паліклініцы нумар 3 засталіся ўсяго два тэрапеўты. Усе звальняюцца пагалоўна. У Пінску не стае 30% лекараў. Участковыя адразу на некалькі участках. Праблемы з уролагамі. У жодзіні, Менская вобласць, не ставала дактароў заўсёды, цяпер дакладна не стае тэрапеўтаў. З вузкіх спецыялістаў ёсць толькі хірург, афтальмолаг і эндакрынолаг, сумяшчае з працай тэрапеўта. За 13 гадоў змянілася 6 педыятраў, усе былі маладымі спецыялістамі. У снежні 2021, здаецца, ізноў абяцалі адкрыць новую дзіцячую паліклініку. Вонкава новы будынак выглядае адбудаваным. Аб'ект святочна адкрылі недзе ўвосень з удзелам мэра і іншых. Але далей справа не пайшла. Вокны не гараць, дзверы зачыненыя. Чатырохпавярховы, калі я не памыляюся, новы будынак дзіцячай паліклінікі ў цэнтры гораду не функцыянуе. Жыхары кажуць, няма каму там працаваць. Калі мне кажуць пра бясплатную медыцыну, я здзіўляюся, бо, прабачце, соплі навучылася лячыць сама, а іншае і больш сур'ёзнае толькі за грошы ў медцэнтрах. Менск ужо больш за 2 тыдні не можам дачакацца накіравання на рэабілітацыю пасля інсульту. Кажуць, яшчэ 2 тыдні трэба чакаць. Дактароў і месцаў быццам не стае ў 11-й гарадской клінічнай бальніцы. Шаноўнае спадарства, калі вы мяркуеце, што мігранцкі крызіс на мяжы скончыўся, а дакладней, гібрыдная атака дыктатара на Еўразвяз, то Павел Латушка мае сенсацыйную інфармацыю. Маўляў, рэжым рыхтуе новую гібрыдную атаку ўвесну, і будзе звязана яна з наркатрафікам. Больш пра гэта распытае кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павла Латушку, які далучыўся да нашай праграмы. Вітаю, спадар Павел. Добрый вечер, Аида. Сёння вось вы выступілі з такой заявай, што атрымалі інфармацыю паводле вашых крыніцаў, што, ну, насамрэч нас чакае яшчэ адно выпрабаванне на мяжы, якое распачнецца ўвесну. Раскажыце, калі ласка, больш падрабязней, што гэта можа быць. Ну, прежде всего, хотел сказать, что это общий сценарий, который был утвержден еще диктатором весной прошлого года, где-то примерно в апреле-мае 2021 года. Этот общий сценарий предполагал этапность реализации так называемой гибридной миграционной войны на границах Беларуси с государствами Европейского Союза. Самую активную фазу мы видели с вами осенью прошлого года, когда сотни тысяч мигрантов сконцентрировались у линии границы, пытались пересечь линию государственной границы. Но этот сценарий также предполагает еще ряд элементов, до сегодняшнего дня не задействованных. И эту информацию мы получили еще в мае-июне прошлого года. Сейчас она получает определенные подтверждения, поэтому здесь, может быть, нет какой-то особой новизны. Это, скорее всего, подтверждение того, о чем мы говорили ранее. Предполагается, что в ближайшее время будут концентрироваться небольшие группы граждан Афганистана, которые будут перемешиваться с так называемыми, можем сказать, мирными мигрантами, находящимися на линии государственной границы, и будут предприниматься попытки с их участием пересечения границы. Но вот как раз-таки группы афганцев будут иметь при себе наркотические вещества, наркотики для дальнейшей реализации. стабилизации на территории Европейского Союза и для обеспечения своего существования на территории ЕС. Лукашенко не планирует отказываться от этого сценария давления на Европейский Союз через миграционный кризис. Нужно сказать, что и сам Лукашенко говорил об этом сценарии, поэтому скорее я, наверное, как ни странно не выглядело бы, подтверждая его слова. Давайте вспомним, что он говорил про то, что прекращает охранять границы, что пойдут наркотики. Далее он говорил, что, возможно, пойдут отходы ядерных материалов. Тоже историю про оружие, которую он рассказывал, якобы идущее с территории Украины, а приехавшее в Беларусь с территории Таджикистана. Так что все об этом сам же диктатор и признается, пытаясь оправдать свои действия какими-то закамуфлированными сценариями, якобы, что это осуществляется с территории Украины. Организаторами этого выступят ОСА, который попал уже под санкции Европейского Союза и США, это спецподразделение Государственного пограничного комитета, ну а также спецслужбы Беларуси. Спадар Павел, ці вядома, адкуль будуць ісці гэтыя наркотыкі? Вы кажаце пра пэўны афганскі след, ці і якая гэта колькасць? Ці гэта вось больш такі невялікія колькасці, каб сапраўды выжыць гэтым мігрантам, ці гэта маюць быць нейкія буйныя партыі? Ну, практически все, что информация, которую располагаю, я вам рассказал, я не собираюсь придумывать какие-то дополнительные элементы. Это афганское направление, это граждане Афганистана, наркотики с территории Афганистана. Речь идет о возможной продаже и возможном использовании для своего существования на территории Европейского Союза. Спадар Павел, ці пра гэта вы інфармавалі вось польскі бок? У вас літаральна нядаўна была сустрэча з польскім міністрам замежных справаў спадаром Збігневам Рау. Ці гэтыя справы вы таксама абмяркоўвалі, як зарэагаваў міністр, калі так? Да, кстати, в публичных выступлениях и польских политиков упоминается возможность дальнейшей эскалации миграционного кризиса по линии границы с Беларусью на польском направлении. Об этом говорят и польские спецслужбы, пресс-секретари спецслужб, выступая с информацией перед представителями польского общества. Эту тему также мы затрагивали в ходе встречи с министром иностранных дел Рау. Мы разговаривали где-то 1,5 часа, один на один, ну и в последующем более широком составе, но мы договорились, наверное, как в дипломатии принято, не придавать огласке какие-то элементы этой беседы, исходя из, наверное, правильного принципа. Лучше говорить тогда, когда что-то сделано, чем обещать и не выполнить свои обещания. Я могу сказать, что мы представили, ну, я как руководитель Народного антикризисного управления, моя команда представили стратегию действий, которая всем известна. Это не признание Лукашенко, это привлечение Лукашенко и его сообщников к уголовной ответственности. Мы обсуждали в этом контексте универсальную юрисдикцию, обсуждали тематику доклада ИКАО, привлечение к ответственности за акт терроризма. Ну и третий элемент – это возможность дальнейшего расширения санкций. Договорились о том, что в этом плане сейчас идет подготовка и анализ пяти пакетов, которые уже начали действовать, для того чтобы синхронизировать эти пакеты и посмотреть на те изъятия, которые дают возможность режиму избегать санкций. Об этом мы договорились. Но вот как раз-таки пример от того, что я сказал в начале, Франция. Вы знаете, что летом прошлого года у меня была возможность быть в Париже, встречаться в Елисейском дворце, в МИДе Франции. И тогда стоял вопрос остро, вручать ли послу Франции верительные грамоты Лукашенко. И нам удалось в коммуникации с французскими партнерами, Демсилом, убедить французскую сторону отказаться от этого подхода. И посол Франции не вручил верительные грамоты, и это не стало признанием Лукашенко Франции в качестве президента Беларуси. В последующем, вот в декабре у меня уже были встречи, я заметил, что абсолютно произошло изменение в позиции французской стороны, она стала более принципиальной, если хотите, более жесткая. Тогда в парламенте, в Национальной ассамблее мы обсуждали проект резолюции Национальной ассамблеи Франции, и сейчас мы можем сказать, об этом мы говорили на этой неделе, Национальная ассамблея Франции приняла резолюцию по Беларуси, что беспрецедентно, как посол бывшего Франции, я знаю, что белорусская тематика никогда не являлась приоритетом, но она стала таковой во внешней политике Франции. А министр иностранных дел Ле Дриан сделал заявление, о котором мы говорили с его политическим советником по стратегическим вопросам, о том, что Франция не признает власти Беларуси до момента проведения новых демократических транспарентных выборов в соответствии со стандартами ОБСЕ. Это заявление одной из ведущих стран Европейского Союза, председательствующей в Европейском Союзе. Об этом мы, кстати, говорили с министром иностранных дел Польши. Это высказывание заметили практически, ну, все европейские страны. И это очень важный, очень мощный инструмент давления на режим. Лукашенко не является президентом, он не будет приниматься в европейских странах, с ним не хотят вести диалог. И это для нас является ключевым элементом стратегии. И это открывает в том числе возможность уголовного преследования. Отсутствие иммунитета главы государства дает возможность привлекать лично гражданина Лукашенко к уголовной ответственности за преступление. Это сложный процесс, но вы видите, что методично, системно маховик раскатывается, и мы идем по этому направлению. Гэта цудоўна, мы вельмі шануем і цешымся, калі вядомыя еўрапейскія палітыкі робяць заявы пра Беларусь. Гэта, безумоўна, вельмі важна, але не менш важна, каб вось тыя санкцыі, якія прымаліся Еўразвязам, яны сапраўды дзейнічалі, каб закрывалі гэтыя лазейкі і каб вось гандаль, ён змяншаўся, а не рос, як, напрыклад, з Нямеччынай, як з Літвой, калі мы бачым, якія грошы ідуць у Беларусь ад гэтага двухбаковага гандлю. Ці пра гэта вы таксама размаўляеце, ці вас чуюць еўрапейскія партнёры? Безусловно, вот на прошлой неделе было 15 встреч в Берлине, в Бундестаге, в Министерстве иностранных дел, в канцелярии канцлера Германии. И эта тема как раз-таки поднималась. Очень многие европейские политики с удивлением, конечно, слышали эту информацию о росте экспорта белорусских поставок на территории Европейского Союза. Я говорил об этом и лично министру иностранных дел Германии Маасу, предыдущему министру, и сейчас госсекретарю, новому госсекретарю МИДа Германии. Но вы знаете, необходимо тоже понимать, почему это происходит. С одной стороны, работает конъюнктура, когда после пандемичный кризис провоцировал рост цен на те товары, которые сырьевые поставляет Беларусь в Европейский Союз, это нефтепродукты, все, что с этим связано, это древесина и так далее. С другой стороны, мы понимаем, что санкции также имеют уже свое влияние и влияют на конкретные сектора экономики, на финансовый сектор, на определенные промышленные сектора, и они также имеют свой эффект. Вот сбалансированность этого эффекта, может быть, чтобы они имели более мощный характер, это наша задача. Поэтому сейчас мы, наша команда экономистов Народного антикризисного управления, я знаю, что над этим работает и штаб Светланы Тихановской, мы готовим анализ 5 пакетов санкций для того, чтобы как раз-таки предложить европейским партнерам исключить эти изъятия, возможность обхода санкций, так как, например, существует по калийным удобрениям. Кстати, вот литовская ситуация, то, что Литва приняла на санкции в отношении транзита калийных удобрений в свой порт, в Клайпеду, это прецедент, и в Европе, кстати, его отметили очень позитивно. Это очень четкий сигнал и многим другим европейским странам, что обходить санкции нельзя, что необходимо придерживаться общей европейской позиции по вопросам санкций в отношении Беларуси. Что сегодня я услышал, была встреча в Варшаве в посольстве Австрии с послами Европейского Союза, были представители МИДа Польши, дипломаты ЕС, и как раз там прозвучали такие очень важные слова. Уже ни у кого нет иллюзий о том, кто такой Лукашенко, гражданин Лукашенко. Никто себе и в страшном сне не может представить какую-либо коммуникацию с этой персоной. Он, как политик, прекратил существование. Функционально он существует в Беларуси. Да, не будем иметь никаких иллюзий. Он репрессирует народ, он использует силовой аппарат, но как политик во внешнем плане он уже прекратил свое существование. Он очень токсичен. Так, спадар Павел, мы, конечно, разумеем, што Александр Лукашенко цяпер абсалютна персона нон-грата ў Еўропе, ды не толькі, але тым не менш у Беларусі гэта рэальнасць. Вось зараз нашыя гледачы, прынамсі ў чаце, таксама абмяркоўваюць вельмі важнае, істотнае пытанне, я хацела якое вам таксама задаць. Гэта магчымасць выкарыстання тэрыторыі Беларусі як пляцоўкі для ўварвання расійскіх, ну і беларускіх войскаў ва Ўкраіну. Вось наколькі гэтае пытанне стаіць востра у еўрапейскай палітыцы і ці штосьці можам мы зрабіць, вы зрабіць з тым, каб все ж таки гэтага не адбылося, бо вот і гледачы нашы падкрэсліваюць, што не можа быць так, каб нашыя дзве краіны, Украіна і Беларусь, сталі ворагамі. Вы абсолютно правы, Алина. Эта тема была ключевая в ходе встреч в Берлине с министром иностранных дел Польши. Как раз-таки мы говорили о том, что в контексте проблемы Россия-НАТО. связанной с ситуацией агрессии в отношении Украины, нельзя забывать тематику Беларуси. Есть политики, достаточно высокопоставленные в Европе, которые прямо говорят, что есть риски, и мы их понимаем, и мы это говорим в том числе нашим европейским партнерам, что под ситуацией в Украине будет осуществлена операция прикрытия. Операция прикрытия – это инкорпорация Беларуси или, по крайней мере, создание квазигосударства Республики Беларусь. То, что сейчас происходит в наших глазах, когда будет только государственная граница и флаг в ООН. То есть такой прообраз БССР в составе СССР. Все эти угрозы видим, и об этом именно очень четко мы доводили каждому политику Германии, с которым у нас были встречи, министру иностранных дел Польши, говорили сегодня многим послам Европейского Союза, что нам необходима очень четкая позиция ЕС на предмет недопустимости утраты Беларуси независимости. Но опять же, давайте быть откровенными, и это тоже звучит из уст европейских политиков, что зависит эта ситуация от белорусов, как сложно бы нам не было, как тяжело бы нам не было, насколько бы репрессии не развивались в Беларуси, но белорусский народ должен вернуть себе субъектность. И только белорусский народ может гарантировать эту независимость. Союзники, конечно же, будут нас поддерживать, но прежде всего, как бы ни было сложно, еще раз говорю, я понимаю, меня могут критиковать за эти слова, но это реальность. Только мы, белорусы, можем решить свою судьбу. Сапраўды, гэта наша гісторыя, гэта наш лёс і гэта наша барацьба, і тут не варта спадзявацца, што хтосьці за нас вырашыць нашу будучыню. Дзякуй вам вялікі, спадар Павел, і нашыя гледачы, дарэчы, дзякуюць вам у нашым чаце за тое, што вы робіце. Усяго добрага, поспехаў. Шаноўнае спадарства, здавалася, што каляды скончыліся, але не для ўсіх. Армянская праваслаўная царква ў Палестыне адзначае Раство згодна з юліанскім календаром амаль праз 2 тыдні пасля большасці праваслаўных вернікаў і амаль праз месяц пасля хрысціян-каталікоў. Калядная імша з Віфлеену праз момант на вашых экранах і маніторах. Я, Аліна Коўшык, з вамі развітваюся. Дзякую за супольны эфір. Заставайцеся з Белсатам. Абавязкова лайкайце нашы трансляцыі. Перадаю эстафету жывога эфіру Алесю Пуціле і Аб'ектыву. А я вам жадаю добрага вечара, перамогі і абавязкова напішыце сёння ліст палітзняволеным. Яны вельмі на гэта чакаюць. У офісе кампаніі А1 ператрусы. Пра гэта паведамілі адразу некалькі тэлеграм-каналаў, хоць у самой кампаніі гэтай інфармацыі не пацвярджаюць. Вітаю, з вамі Аляксандр Пуціла, і сёння ў выданні Аб'ектыву. Палітычных уцекачоў пазбаўляюць грамадства, а ў прэзідэнты толькі пасля 10 гадоў на дзяржаўнай працы. Тут усё робіцца для таго, каб абмежаваць магчымасць стаць прэзідэнтам любых людзей па-за сістэмай, любых людзей па-за існаваннем існага рэжыму. Лукашэнка рыхтуецца да новай гібрыднай вайны. На весну 2022 года запланирована новая, более изощренная форма гибридной войны, создающая серьезную угрозу переправки с участием мигрантов наркотических средств в страны Европейского Союза. Расійскія войскі пад Рэчыцай, тут няма палігонаў, затое блізка Украіна. Все говорит о том, что главная задача этих учений дней отработать какие-то вопросы взаимодействия, которые обрабатываются традиционно во время таких учений, а создать еще один участок напряженности. Ніякіх кухарак ды клоунаў на высокіх пасадах. Чыноўнікі абмеркавалі прапановы беларусаў для змены канстытуцыі. Нягледзячы на тое, што на азнаямленне з дакументамі дзейныя ўлады аддзялілі ля 3 тыдняў, паводле Лукашэнкі, людзі праяўляюць асаблівы інтарэс да рэферэндуму, што ўжо ухвалілі працоўныя калектывы пры абмеркаваннях галоўнага закону краіны. Пра гэта распавядзе Марыля Дакуцька. В диалоге участвуют все группы и слои населения. Пра непадробны інтарэс да будучага рэферэндуму аб зменах у канстытуцыю рапартуюць чыноўнікі ды праўладныя медыі. Абмеркаванне з народам праходзіць у актавых залах раённых адміністрацыяў і проста на працоўных месцах. Самае галоўнае, што ніхто нават не спрабаваў тлумачыць, навошта патрэбна новая канстытуцыя. Так ніхто не растлумачыў, ні сам Лукашэнка, ні ніякія чыноўнікі. То бок, падводзячы вынікі, можна сказаць, што нават на імітацыю улады не змаглі сарганізавацца. Даў справаздачу пра актыўны ўдзел беларусаў у абмеркаванні і кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Ігар Сергіенка. З ягоных словаў, паступіла звыш 7000 заўвагаў і прапановаў. Праўда, сярод іх ёсць зусім няслушныя, адзначыў чыноўнік. По отдельным позициям имеют место отзывы критического характера, которые не могут быть учтены. Например, предлагалось исключить положение ВНС, выстроить в стране парламентскую республику, считать государственным язык только белорусский, 30-часовую рабочую неделю и так далее. Прапановы ж, на якія звярнулі ўвагу ў канстытуцыйнай камісіі: канкрэтызацыя паўнамоцтваў прэзідэнта ды магчымасць увядзення патрабаванняў да кандыдатаў на гэтую пасаду, не меней за 10 гадоў стажу на дзяржаўнай службе ці досвед кіравання ў арганізацыі. Тут усё робіцца для таго, каб абмежаваць магчымасць стаць прэзідэнтам любых людзей па-за сістэмай, любых людзей па-за існаваннем існага рэжыму. Вось, каб улада засталася ў рамках таго самага атачэння Лукашэнкі. На шматлікія просьбы грамадзянаў ды згодна з ранейшымі заявамі сілавых органаў пра неабходнасць пазбаўляць грамадзянства беглых шкоднікаў дзяржаўнаму ладу з праекту зменаў канстытуцыі выключаецца частка другая артыкулу 10. Гэтая прапанова аб пазбаўленні грамадзянства, яна не адпавядае міжнародным нормам, па-першае, дэкларацыі правоў чалавека, дзе запісана, што ніхто не можа быць пазбаўлены грамадзянства. Дата рэферэндуму пакуль не прызначаная, але чакаць чагосьці надзвычайнага, зазначае Валер Карбалевіч, як і пры любых выбарах у Беларусі, не даводзіцца. Осталось основное – принять Конституцию, изменить законы и законодательство, привести в соответствие с Конституцией. Но это мы сделаем, это не проблема. Пакуль не вызначаны дзень правядзення рэферэндуму, падкрэсліваюць у народным антыкрызісным упраўленні, любыя сустрэчы і агітацыя парушаюць выбарчае заканадаўства і закон аб правядзенні масавых мерапрыемстваў. Марыля Дакуцька, Белсат. Ну а вясна абяцае быць гарачай і ў іншым сэнсе. Прынамсі, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка заявіў, што згодна з атрыманай ім інсайдерскай інфармацыяй Еўразвязу, а магчыма, не толькі яму, варта рыхтавацца да новага этапу правакацыяў з боку беларускага рэжыму. Гэтым разам будуць задзейнічаныя наркотыкі. Падрабязней Уладзімір Старыковіч. Если европейцы хотят проблем у себя в связи с этими санкциями, они их получат. Як абяцаў, так і робіць. І хаця першую гібрыдную атаку рэжыму Еўразвяз збольшага нейтралізаваў, але не выключана, што насоўваецца новая. На весну 2022 года запланирована новая, более изощренная форма гибридной войны, создающая серьезную угрозу переправки с участием мигрантов наркотических средств в страны Европейского Союза. Паводле кіраўніка нацыянальнага антыкрызіснага ўпраўлення, міграцыйны удар плануецца ажыццявіць на мяжы Беларусі з Польшчаю ды ў залежнасці ад сітуацыі з Украінаю. Рэжым — міжнародная пагроза. І гэта не таямніца. Яшчэ летась у траўні фактычна дзеля затрымання журналіста Рамана Пратасевіча ў Менску прымусова пасадзілі міжнародны рэйс Афіны — Вільня. Затым грымнуў інспіраваны рэжымам мігранцкі крызіс. Абяцаннем лёгкага шляху праз Беларусь у Еўразвяз падманулі тысячы замежнікаў. Многія з іх, змучаныя і без сродкаў, вярнуліся дадому. Некаторыя страцілі самае каштоўнае — жыццё. У тым ліку, каб не губляць аблічча перад клубам дыктатараў, трэба працягваць ціск на Еўропу. Павел Латушка кажа, што рэжым плануе арганізаваць невялікія групы ўцекачоў, якія маюць досвед баявых дзеянняў і кантрабанды з Афганістану. Іх мэта — змяшацца са звычайнымі мігрантамі ды перанесці на сабе ў Еўразвяз наркотыкі. Если это начнется делаться, то европейские силовые структуры начнут об этом заявлять. Ну и цель-то этого всего, чтобы это как раз вскрылось. Паводле палітолага, галоўная мэта Лукашэнкі не змянілася: з дапамогаю ціску пасадзіць Запад за стол перамоваў і адкласці ці скасаваць санкцыі. Калі нават рэжыму для гэтага спатрэбіцца заваліць Еўропу наркотыкамі. І гэта ўсё на фоне вялікіх праблемаў з ужываннем забароненых рэчываў у Беларусі ды звышжорсткага спрэчнага так званага наркатычнага артыкулу 328, паводле якога асуджаныя тысячы чалавек. Гэтыя бандыты не будуць грэбаваць нічым. Іх трэба жорстка спыняць пры першай спробе. Спадзяюся, вас пачуюць нашыя еўрапейскія суседзі і распачнуць неабходныя дзеянні для спынення незаконных спробаў пастаўкі наркотыкаў. Папярэджаны, значыць, узброены. Якія перамовы? Уводзяць самыя жорсткія санкцыі, каго яны шкадуюць? Адказнасць за міграцыйны крызіс сусветная грамадскасць усклала на афіцыйны Менск. Калі ж новы віток гэтага крызісу дапоўніцца словам «наркотыкі», гэта будзе сведчыць, што за арганізацыю наркатрафіку фактычна адказвае дзяржава. Уладзімир Старыкович, Белсат. Гучная справа завяршылася, абвесцілі прысуд Александру Івуліну: 2 гады калоніі агульнага рэжыму, як і патрабаваў пракурор, што не дзіўна. У апошнім слове Александр прасіў не пазбаўляць яго магчымасці рабіць беларускі футбол лепшым і проста ў зале суда падпісаў чарговы кантракт з крумкачамі. Падрабязней пра самага аптымістычнага, можа быць, палітвязня Ірына Дарыфійчук. На нейкі час крумкачы застануцца без гульца, а заўзятары спорту без цікавых спартовых матэрыялаў. 2 гады калоніі агульнага рэжыму. У судзе Савецкага раёну Менску Сяргей Шаціла вынес прысуд Александру Івуліну, прызнаўшы яго вінаватым у грубым парушэнні грамадскага парадку. Прокурор запросил 2 года, ну вот они 2 года и как бы и получились. Люди, которые работают в этой системе, как я понимаю, они просто боятся что-то сделать не так. Вот, поэтому Саше сил просто, ну и как бы терпение. Александр Івулін вядомы як карэспандэнт спартовага выдання «Трыбуна BY» і аўтар прызнанага экстрэмісцкім спартовага YouTube-каналу «Чеснок», а таксама як футбаліст менскага клубу «Крумкачы». На самом деле уже чувствую себя частью команды и больше воспринимаю, наверное, себя как футболист. Но Александр Івулін прыкладаў шмат намаганняў, каб вярнуць цікавасць заўзятараў да беларускага футболу, падкрэслівае кіраўнік праектаў «Трыбуны» ў Беларусі ды ва Украіне Максім Беразінскі. Он мог рассказать интересно про события, которые происходят в других командах. И если говорить про «Крумкачи» и про его проект, про его сериал, в котором он хотел дебютировать и реализовать свою мечту стать футболистом, конечно, это добавило бы красок, и это было бы событием, за которым следили бы в том числе и неспортивные медиа. Баранавіцкаму актывісту Уладзіміру Гундару, аднаму з фігурантаў так званай справы Аўтуховіча, змянілі абвінавачанне. Пра гэта стала вядома з ягонага ліста да жонкі. Абвінавачанне ў тэрарызме, паводле якога іншым фігурантам справы можа пагражаць нават смяротнае пакаранне, знялі праз адсутнасць доказаў. Абвінавачваюся цяпер паводле часткі першай артыкулу 285 «Стварэнне злачыннай арганізацыі» і часткі другой артыкулу 357 «Замах на захоп дзяржаўнай улады неканстытуцыйным шляхам». Колькі паводле іх свеціць, ніхто мне не сказаў і кодэксу не выдаюць. Паводле новага абвінавачання палітвязню з інваліднасцю можа пагражаць да 15 гадоў зняволення. Родныя Уладзіміра Гундара адзначаюць, што даведваюцца пра хаду справы толькі з ягоных лістоў, бо адвакаты пад падпіскаю пра неразгалошванне. Уходи! Уходи! З ліста стала вядома і пра месцазнаходжанне Марыі Калеснікавай. Яе перавялі ў гомельскую жаночую калонію. Туды ж, дзе цяпер нашыя зняволеныя журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Ірына Дарафейчук, Белсат. Вось, здаецца, дзве краіны побач, а якая вялікая юрыдычная розніца. Пячэрскі суд Кіева пастанавіў не арыштоўваць Пятра Парашэнку. Былому прэзідэнту Украіны абралі меру стрымання ў выглядзе абавязку з'яўляцца ў суд да следчага або да пракурора. Пашпарт для выезду за мяжу Парашэнка павінен здаць за час следства, на час следства, падчас паседжання ля будынку суда Парашэнку чакала вялікая група прыхільнікаў. Адбыліся сутыкненні з паліцыяй. Экс-прэзідэнта Украіны абвінавачваюць у дзяржаўнай здрадзе за аперацыі з вугалем з тэрыторыі ДНР і ЛНР. Парашэнка адмаўляе ўсе абвінавачванні ды называе справу палітычна матываваную. Анансаваныя вучэнні Беларусі і Расіі, якія маюць распачацца 10 лютага, выклікалі занепакоенасць у нашых суседзяў і не толькі. Пра вучэнні ды пра канцэнтрацыю расійскіх войскаў на мяжы з Украінай указалі ў дзярждэпартаменце ЗША. Краіны блоку НАТО сыходзяцца ў меркаванні, што ў любы час можа распачацца чарговае вайсковае ўмяшанне. У дзяржаўным дэпартаменце ЗША будучыя беларуска-расійскія вучэнні назвалі дэманстрацыяй сілы. Мэтаю псеўдавучэнняў у Вашынгтоне лічаць стварэнне штучных падставаў для крызісу. Прэзідэнт Пуцін стварыў гэты крызіс. У тым ліку і перакідванне расійскіх войскаў у Беларусь для супольных вучэнняў і правядзення дадатковых вучэнняў на ўсходняй мяжы Украіны. На наш погляд, гэта надзвычай небяспечная сітуацыя. Цяпер мы на тым этапе, калі Расія можа ў любы момант пачаць атаку на Украіну. Афіцыйна паведамляецца пра размяшчэнне расійскіх войсках на наступных палігонах: Абуз-Лясноўскі, Берасцейскі, Гожскі, Асіповіцкі ды Даманаўскі. З нагоды з'яўлення расійскіх вайскоўцаў ля заходняй мяжы Беларусі Літва павысіла ўзровень боегатоўнасці. Пагроза вайны ў Еўропе цяпер бадай што самая высокая з 1945 года. Непасрэдная пагроза таго, што можа грымнуць значная або вялікая вайна. Гісторыя кажа нам, што вайсковыя дзеянні не могуць быць абмежаваныя адной краінай. Першы этап расійска-беларускіх манеўраў пройдзе да 9 лютага. Другі этап, вучэнні «Саюзная рашучасць», запланаваны на 10-20 лютага. Афіцыйна мэта вучэнняў — адпрацаваць супрацьстаянне Польшчы, краінам Балтыі ды Украіне. І сапраўды, расійскія вайскоўцы былі заўважаныя і на Гомельшчыне. На чыгуначнай станцыі Калінкавічы іх сустракалі хлебам соллю. Незалежная арганізацыя Conflict Intelligence Team знайшла расійскія войскі ў тым ліку ў раёне Рэчыцы, адкуль да украінскай мяжы ўсяго 50 кіламетраў. Украінскі вайскова-палітычны аглядальнік Ігар Леўчанка лічыць, што пры дапамозе гэтак званых вучэнняў Расія хоча прыцягнуць частку украінскіх войскаў да украінска-беларускай мяжы і тым самым паслабіць усходні кірунак Украины. Все говорит о том, что главная задача этих учений — не отработать какие-то вопросы взаимодействия, которые обрабатываются традиционно во время таких учений, а создать еще один участок напряженности. Заявления Лукашенко говорят о том, что его все больше и больше, все более явно Россия втягивает в свои военные авантюры. Калі ўлічыць, што на мяжы Расеі ды Украіны ўжо і так размяшчаюцца больш за 100 тысяч расійскіх вайскоўцаў, то асцярогі Украіны і краінаў НАТО могуць быць недарэмныя. У выпадку эскалацыі сітуацыі Захад абяцае дапамагчы Украіне. Мы вельмі выразна даем Расіі зразумець, што калі яны яшчэ раз пастановяць ужыць сілу супраць Украіны, гэта дорага абыдзецца Расіі. Эканамічныя, палітычныя санкцыі. Саюзнікі з НАТО таксама падтрымліваюць Украіну. Вядома, Украіна мае права на самаабарону, як і любая суверэнная нацыя, але саюзнікі дапамогуць. Дзяржсакратар ЗША Энтоні Блінкен у Кіеве на перамовах з прэзідэнтам Уладзімірам Зяленскім адзначыў, што ў прыярытэце ЗША пошук дыпламатычнага пераадолення канфлікту і дээскалацыі сітуацыі. Цяпер, як заўсёды, украінцам, нікому іншаму вызначаць сваю будучыню і будучыню сваёй краіны. Джо Байден хацеў, каб я яшчэ раз падкрэсліў нашу адданасць тэрытарыяльнай цэласнасці, суверэнітэту і незалежнасці Украіны. Ужо ў пятніцу Энтоні Блінкен запланаваў сустрэчу ў Жэневе з міністрам замежных справаў Расіі Сяргеем Лаўровым. А да гэтага Блінкен правядзе перамовы ў Нямеччыне. Ірына Карніенка, Белсат. Раніца праваслаўных вернікаў пачыналася сёння з малітвы аб здароўі ды дабрабыце блізкіх праз пазбаўленне грахоў, а дом асвячалі святой вадой. Сёння Вадохрышча, адно з найважнейшых святаў у царкоўным календары. Прысвечана яно хрышчэнню Ісуса Хрыста ў рацэ Іардан, пасля якога 30-гадовы збаўца пачаў адкрыта прапаведаваць Евангелле. Існуюць свае традыцыі свята, пра якія распавядзе Юлія Цельпук. Акунанне ў палонку — святочная традыцыя, якая сімвалізуе хрышчэнне Ісуса. Перахрысціўся і нырца. Лічыцца, што ў ледзяной вадзе пакінеш грахі. Супер! Ой, хорошо! Расцерціся ручніком і абагрэцца можна ля вогнішча. У праваслаўным лагеры «Дружба» у вёсцы Вароны Віцебскага раёну акунацца пачалі учора на куццю. Абрад выконваюць пасля набажэнства і асвячэння вады, але пераважна вернікі акунаюцца сёння на Вадохрышча. Каждый верующий человек не то что обязан, но по силу своих возможностей как-то должен хотя бы раз это в жизни попробовать. Поэтому для меня это священный обряд такой, я стараюсь всегда придерживаться. Крещение Господня. Отличный, прекрасный праздник. Всем добра, здоровья и крепкой веры. А гэта Кіеў. На Абалонскай набярэжнай узімку такі натоўп збіраецца толькі на Вадохрышча. Беларусаў знайсці аказалася нескладана. З нашымі бел-чырвона-белая сімволіка і пратэставы дух. Палітычныя эмігранты патлумачылі, навошта ўзялі з сабою сцягі. Сегодня заодно акция в поддержку политзаключенных, те, которые сейчас даже могут страдать где-то в карцерах. Я, как гражданская активистка и как психолог, считаю, что церковь вообще в политике, потому что мы боремся за добро и справедливость. І ми тут зараз якби стараємося тримати і підтримувати бадьорість духа, у тим ліку і окунаннями, чим ми плануємо займатися. А ў сталіцы Беларусі акуналіся амаль ува ўсіх вадаёмах. Царкоўнага хору на Камсамольскім возеры мы не заспелі. Асабліва заваблівала людзей сучасная поп-музыка. На месцы можна было набыць цёплыя напоі, а перапрануцца ў вялікім намёце. У дзень хросту Ісуса Хрыста гомельцы апускаліся ў ваду прынамсі ў чатырох абсталяваных месцах. Галоўнае — у цэнтры гораду на рацэ Сош. На месцах дзяжурылі медыкі, ратавальнікі ды міліцыя. У меня много соседей старенькие, нужно всем. Ля кожнай афіцыйнай палонкі і ля цэркваў вернікі набіралі ваду, каб асвяціць дом і самім глыток зрабіць. Маліліся аб здароўі і дабрабыце блізкіх. Разліваць ваду пачалі яшчэ 18-го. Пасля набажэнства ў Віленскім кафедральным саборы Успення Найсвяцейшай Багародзіцы мы запыталіся ў святара, якая вада лепшая. Вода и в один, и в другой день освященная одинаковая, абсолютно одинаковая. Чтобы брали, пользовались и благодарили Бога. Приди, Иисус, от Назарета Галилейского, и крестися от Иоанна во Иордане. Протаіерэй Віталь Моцкус пажадаў гледачам Белсату. Мы у этот день имеем магчымасць поблагодарить Бога за те благие дела, за те благословения, за те напутствия, якія кожны день с нами сопутствуют. Царкоўныя служнікі таксама падкрэсліваюць, што Бог мае жыць у нашых сэрцах, бо калі яго там няма, то ачысціцца не дапаможа ні царква, ні акунанне ў палонку. Юлія Цяльпук, Белсат. Хвіліна крыку ды сукенка з партрэтамі беларускіх палітвязняў. Беларуская мастачка Яна Шостак перамагла ў польскім конкурсе «Пашпарты палітыкі». Важна з той нагоды, што я магла зноў распавесці ў мас-медыях у Польшы і падтрымаць тэму нашай беларускай рэвалюцыі, у якой мы кожны дзень, але не кожны дзень людзі з Польшы ці з Еўропы. Дзякуючы гэтай нагодзе пашыраецца круг людзей, якія падтрымліваюць палітзняволеных, іх сямей. Для цырымоніі ўзнагароджвання ад польскага часопіса «Палітыка» яна падрыхтавала адмысловую сукенку, на якой змешчаныя 1200 партрэтаў беларускіх палітычных вязняў. Журы адзначыла беларуску за выдатнае спалучэнне мастацтва і сацыяльнага актывізму, ейныя перформансы, прысвечаныя важным сацыяльным тэмам, і эфектыўнае прыцягненне ўвагі польскай сусветнай грамадскасці да праблемаў Беларусі і ўцекачоў. Пасля ўручэння прэміі Шостак зачытала сімвалічны ліст сваякам палітвязняў. Выступ яна скончыла сваім самым вядомым перформансам, хвілінай крыку для Беларусі. Акцыю падтрымала вся зала. Лукашэнка кажа, што яму рэферэндум не патрэбны, нават сцвярджае гэта. Дык а каму гэты рэферэндум патрэбны? Якую ідэалогію хочуць далей прасоўваць чыноўнікі, каб дагадзіць свайму правадыру, і якую краіну жадаюць стварыць тыя, хто трымаецца пры ўладзе? Пра гэта ў нашай студыі паразважаюць Віталь Цыганкоў і акадэмічны дырэктар Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў Пётр Рудкоўскі. Аб'ектыўна сёння скончаны. Добрага святочнага вечара.